Под яго руками кавалак металу становіцца сапраўдным творам мастацтва. Евген Туравец з Петрыкава вытворчасцю металічных упрыгожванняў займаецца далёка не першы год. Пачынаў з драўніны, але прызнаецца, нешта не склалася, а таму і перайшоў на цяжкую артиллерию. Это как обычный рабочий день для меня. Утро начинается, развезли детей в школу, жену на работу, и все. Есть заказ, приезжаем, начинаем работать. Это мой заработок. Нравится больше делать, когда кованые изделия, больше нравится. Оно красивее. Спачатку гэта было захапленне для душы. Крэатыўныя ідэі майстар увасабляў на ўласным участку. У нейкі час вырашыў распачаць сваю справу, але каб пераўтварыць хобі ў працу, патрабуюцца ўкладанні. Таму прадпрымальнік вырашыў скарыстацца дапамогай дзяржавы. Сёння яго вырабы літаральна на кожнай вуліцы Петрыкава. В августе месяце стал в центр занятости как безработный. Съездил, отучился на курсы, получил субсидию, купил больше инструмента, купил пневмоинструмента, еще один сварочный аппарат купил, какие-то болгарки, какую-то часть материала закупил. И сейчас как бы работаю, зарегистрировался ИП в сентябре месяце. И сейчас работаю как бы на заказ. Падтрымка малога і сярэдняга бізнесу – адзін з драйвераў развіцця рэгіёнаў. З 1 лютага выплаты павялічыліся і складаюць 11 бюджэтаў пражытачнага мінімуму, практычна 5,5 тысяч рублёў. Амаль 7,5 тысяч у сельскай мясцовасці, малых гарадах і раёнах, дзе ёсць напружанасць на рынку працы. Такая мера заклікана зрабіць працэс адкрыцця ІП больш даступным і выгадным для жыхароў гэтых тэрыторый. За последнюю пятилетку более 13 человек нашего района изменили статус безработного на статус индивидуального предпринимателя. Субсидии направляются на открытие, организацию таких видов деятельности, как розничная торговля, парикмахерские, косметические услуги. Наиболее популярными это деятельность такси, строительные работы. Каб атрымаць фінансавую дапамогу ад дзяржавы, патрэбна зарэгістравацца як беспрацоўны ў службе занятасці. Яшчэ адна умова – прадастаўленне бізнес-плану. З ім, дарэчы, дапамогуць. Ежегодно финансовая помощь оказывается порядка 150 безработным гражданам. В текущем году планируется предоставить субсидию более 130 безработным гражданам. Основные виды деятельности, которые открывают безработные граждане, это оптово-розничная торговля, это оказание услуг населению в виде парикмахерских, отделочных работ. Памер субсідыі залежыць ад асаблівасцей бізнес-плана і рэгіёну яго рэалізацыі. Грошы дзяржаве вяртаць не трэба, дастаткова выконваць свае абавязкі па дамове, добрасумленна весці справы і своечасова прадастаўляць неабходныя дакументы. Гэта ўжо не проста дапамога, гэта інвестыцыя ў ідэю, у якой ёсць будучыня. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».